Сусветная супольнасць адзначыла міжнародны дзень урача, які святкуецца ў першы панядзелак кастрычніка па ініцыятыве міжнароднай гуманітарнай арганізацыі «Урачы без межаў». Да святкавання гэтага дня брэсцкая гарадская урачэбная грамадскасць залучылася правядзеннем навукова-практычнай канферэнцыі. Тэму працягне Людмила Салдзіна. Другі год запар брэсцкая гарадская медыцынская грамадскасць адзначае міжнародны дзень урача правядзеннем навукова-практычнай канферэнцыі. Асноўныя тэмы і даклады якой роля ўрачоў нашых землякоў у развіцці гарадской аховы здароўя і ў цэлым айчыннай медыцыны. Мы будем развивать такую традицию, это проведение городских конференций с целью повышения роли врача в нашем белорусском обществе, труда его, а также чтобы молодые врачи видели, что когда человек вносит значительный вклад в развитие медицины Республики Беларусь, труд его оценивается. Сегодня в медицине Бреста працуе больше за 1050 урачоў. У большасці сваёй гэта людзі, якія любяць працу і для якіх профессия не просто сфера деятельности. Врач – это, наверное, скорее призвание, это служение народу. Это доброта, восприятие человеческой боли, человеческих проблем и помощь им. Меня работа наших врачей устраивает. У них такая тяжелая работа, такая профессия нужная. Но, мне кажется, они не получают отдачи должной. Ни в материальном, ни в моральном плане. К врачам мы обращаемся очень часто. У нас очень пухлая карточка. Но доктора нам всегда помогают. Спасибо им большое. И мы поздравляем всех докторов с праздником. И желаем им в первую очередь здоровья, чтобы они нас лечили, чтобы мы тоже были здоровы. Казаць пра праблемы ў медыцыне, фінансавыя, кадравыя, у прафесійнае свята не жадаюць ні ўрачы, ні пацыенты. Гэта сведчыць пра тое, што ўсе яны аптымісты. А аптымізм нароўні з прафесіяналізмам і павінен быць адной з галоўных якасцяў урача. Бо ўрач – гэта чалавек, у руках якога можа аказацца жыццё кожнага з нас. Людмила Салдзіна, Юрий Плінда, Абласныя навіны, Брэст.